21 студзеня аўторак у эфіры Белсад-Зум. З вами Віталь Бабін. Вітаю гаспадарства. Навіны і размовы пра галоўнае. Запрашаю. Усе ведаюць, хто пераможа. Спойлеры Лукашэнкі правялі дэбаты перад гэтак званымі выбарамі. Трамп абяцае Расіі сур'ёзныя праблемы, калі Пуцін не захоча скончыць вайну. Вольга Бондарова атрымала чарговы адлуп. Вуліца Кастуся Каліновскага ў Менску застанецца. Дэбаты кандыдатаў на прэзідэнта заўсёды яскравы дыялог, барацьба ідэяў і сутыкненне светапоглядаў, аднак калі гаворка вядзецца не пра Беларусь. Напярэдадні ў эфіры прапагандысцкага тэлеканалу «Беларусь-1» Канапацкая, Гайдукевіч, Сыранкоў і Хіжняк нібыта дыскутавалі пра рэформы, праблемы, а ў выніку размова абярнулася ўзаемнымі папрокамі і папулісцкімі заявамі. Ганна Канапацкая выступила за эканамічныя рэформы, адмену санкцыяў, вяртання ў краіну тых, хто з'ехаў ад палітычнага пераследу. У дыскусіях яна прамаўляла па-расейску, а кавалкі сваёй праграмы зачытала на беларускай мове. Сёння нам неабходна пераразмеркаваць паўнамоцтвы на карысць самастойнага ўлада, стварыць эфектыўных органаў мясцовага самакіравання. Трэба пачынаць паступовы пераход да парламенцкай рэспублікі. Лідар ліберальна-дэмакратычнай партыі Олег Гайдукевіч назваў ейныя ініцыятывы папулізмам. У сваім стылі ён прайшоўся і па санкцыях, накладзеных на нашу Украину. Если вы говорите добиваться снятия санкций, это отдать Западу суверенитет, выполнить их требования по сдаче государственности, отдать власть тому, кому они говорят, и тогда они снимут санкции. Да пусть горят они огнем со своими санкциями. У канцы так званых дэбатаў усё, што трэба ведаць пра сёлетнюю прэзідэнцкую кампанію, падагуліў першы сакратар ЦК Компартии Беларуси Сергей Сыранкоў. Все находящиеся в этой студии знают, что победит Александр Лукашенко. Главной же интригой является, кто придет вторым. Сёння ў Беларусі пачалося датэрміновае галасаванне. У нядзелю 26 студзеня асноўны дзень лукашэнкаўскіх выбараў. З намі на сувязі Павел Латушка, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету і кіраўнік НАУ. Гаспадар Павел, вітаю вас. Вітаю вас. Калі, уласна, няма ніякіх выбараў, калі няма ўвогуле выбара як такавога, навошта гэтыя дэбаты, калі на іх нават не прыходзіць сам Александр Лукашенко? Ну, давайте перадусім акрэслім, што адбываецца ў Беларусі. Гэта спецаперацыя КДБ Беларусі, якая была зацверджана асабіста Лукашэнкам, і адказнасць за арганізацыю правядзення якой нясе персанальная першая намесніца кіраўніка адміністрацыі Лукашенка Наталья Піткевіч. У рамках гэтай спецаперацыі былі распісаныя усе кандыдаты. Глядзіце, якім чынам, умоўна мы кажам, кандыдаты, зразумела, якія прадстаўляюць так званыя апазіцыйныя партыі. Там распісаны ўсе ролі, там распісаная колькасць падпісантаў за тое, каб іх зарэгістравалі, колькі трэба было каму сабраць. Там было фактычна, распісана ўсё. Нават сваркі былі распісаны, хто і як з кім павінен сварыцца. Калі мы будзем рэалістамі і аналізуем сітуацыю ў краіне, уявіць сабе, што хтосьці дазволіць сказаць штосьці лішняга падчас так званых дэбатаў без згоды Лукашэнкі. Гэта немагчыма. Эйсман страціць пасаду. Старшыня Белтэрадыакампаніі, нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыакампаніі Беларусі, страціць пасаду. Гэта абсалютна немагчыма. Таму гэта ўсё, што адбываецца ў рамках спецаперацыі. І ніхто тут самастойнасці праяўляць не будзе. І гэтыя дэбаты не маюць ніякага сэнсу, і за імі няма сэнсу і сачыць. І іх нават аналізаваць няма сэнсу. Але разам з тым нечакана, чакана, але ўсё ж такі ў адкрытую прызнанне Сыранкова пра тое, што ўсе ведаюць, хто пераможа, і што галоўная інтрыга, хто будзе другім, ці сапраўды гэта важна, хто будзе другім пасля Лукашэнкі? Я адкажу, хто будзе другім. Другім будзе Лукашенко. Першым будзе супраць усіх, у гэтым я перакананы, а другім будзе Лукашенко. Так, ёсць ядрёны электарат яго. Гэта там, колькі можам акрэсліць? 15-20%, тут можна дыскутаваць, 25% можна таксама. Ёсць яго ядроны электарат. І вось ён зойме другое месца у безвыбарах, а першае месца зойме супраць усіх. Увогуле, тут, калі кажуць, што ўсе ведаюць, хто пераможа, то я адкажу, што тут важна выправіць. Усе ведаюць, што Лукашенко не пераможа. Не тое, што ўсе ведаюць, хто пераможа. Усе ведаюць, што Лукашенко не пераможа. Бо гэта не выбары.
І там будзе просто прызначэнне. Я нават перакананы, што ў планах КДБ ўжо было распісана, колькі працэнтаў трэба напісаць Лукашенку. У яго ўжо прапановы нават ёсць. Колькі яму трэба запісаць працэнтаў, колькі запісаць там другому, трэцяму, чацвёртаму умоўнаму кандыдату. Канчатковае рашэнне будзе прымаць Лукашенко 26-го вечарам, уначы, бліжэй, калі там зачыніцца участкі, тады ён будзе... Ну, а вы, гаспадар Павел, думаеце, колькі? Ну, колькі ён напіша сабе, ваши прагнозы? Я ставлю на тое і паўтараю гэта, што ён хутчэй за ўсё захоча напісаць сабе больш, чым Пуцін. Пуцін атрымаў 87,3. Яму, калі ён захоча, конечно, прадэманстраваць, што он мацнейшую мае падтрымку ўнутры грамадства, фіктыўную, то ён намалюе сабе 88%. Белта, прапагандысцкі ресурс, ужо акрэсліла тое, што напісана ў даведцы КДБ. Вы думаеце, што той нібы апытанне сацыялагічнае думкі грамадскай без згоды КДБ друкуе Белта? Не. Гэта ўсё прапісана ў гэтай спецаперацыі КДБ. І там было акрэслена 80-82%. Але сам Александр Лукашенко неаднаразова казаў, што не варта давяраць нейкім сацыялагічным апытанням, і ўсё трэба глядзець, як будзе выглядаць сітуацыя пасля самых выбараў, пасля галасавання. Безумоўна, но яшчэ раз скажу, то, што ён кажа, таксама не мае сэнсу. Якая сацыялогія ў Беларусі, якую праводзяць дзяржаўныя сацыолагі? Што такое Белта сёння? Белта – гэта рупар прапаганды. Белта публікуе пра спробу перапрызначыцца Лукашэнкам чарговы раз на ўзурпаваную пасаду інфармацыю толькі са згодай КДБ і толькі са згодай Пяткевіч. Значыцца, ўжо ў даведцы, на якой стаіць згоден, ну, он пішет согласен чорнай чернільнай ручкай, ужо стаіць гэты працэнт, 80-82%. Мы гэта публікуем для таго, каб падрыхтаваць грамадства. Мы глядзім рэакцыю грамадства. А як да гэтага грамадства ставіць? Ну, цішыня, значыцца, прыходзіцца вечарам, дзень 26-го, ён глядзіць, не, малавата будзе. Я намалюю сабе 88, больш. Ён будзе прымаць гэта рашэнне канчаткова сам. Ён гэтае рашэнне прымае. Калі ўсё малюецца ў апошні момант нават, як вы кажаце, навошта праводзіць датэрміновае галасаванне, якое распачалося ад сёння, якое з'яўляецца паводле праваабаронцаў і шмат якіх назіральнікаў асноўным інструментам фальсіфікацыяў? Ну, фальсификации никто не отменял. Яны патрэбныя. Яны патрэбныя дзеля таго, каб, калі трэба будзе протаколы здаваць, яны ж будуць здавацца. Калі будуць там падлічваць умоўна, да, сядзець гэтыя члены камісіі, якія не удзельнічаюць непасрэдна там у першым этапе фальсифікацыі, яны удзельнічаюць у другім, бо ўсё роўна яны напішуць у протакол тое, сколькі ім скажа куратар з КДБ ці намеснік старшыні райвыканкама па ідэалогіі. Але гэта стварае такую, ну, больш прыязную для іх карціну. Уначы, калі стаіць два міліцыянера каля вурны, падышоў старшыня камісіі участковай, які на кантракце там на супрацы з КДБ укінуў гэтыя бюлетэні, пазней раскрылі урну і паглядзелі, ой, тут 90% за Лукашенко, оказывается. Ведаеце, тут мы на сённяшні дзень можам дыскутаваць сколькі заўгодна. Гэта не выбары, гэта спецаперацыя, гэта фейкавыя кандыдаты, і няма сэнсу ў гэта ўкладвацца. Але ўсё ж такі, гледзячы на ўсю гэтую гісторыю, я стаю на пазіцыі, што мы не павінны быць абыякавымі да гэтага. Нельга проста сядзець і глядзець на канапе, паклаўшы падушку пад галаву. Бо тады яны вырашаюць усё за нас. Хтосьці скажа, ну а што мы можам зрабіць? Мы не можам выйсці на вуліцу, бо нас пачнуць страляць. Яны будуць затрымліваць. Гэта самагубства. Адзінае, на жаль, не ідэальнае спосаб выказаць сваё меркаванне, умоўна таксама, ёсць гэта паставіць супраць усіх, знак супраць усіх. Чаму я аргументую? І зараз паспрабую. Мы ўжо бачым па сацыялогіі, незалежнай сацыялогіі, Chatham House, таксама да нас прыходзіла сацыялогія з іншых крыніцаў. Я не магу просто казаць інстытуты, якія гэта робяць, але яны робяць. Па сацыялогіі ад 60 до 80% беларусаў пойдзе на участкі. Так вось, калі нават прыйдзе 60%, і мы ведаем, што у Лукашенка ёсць гэты ядроны электарат, і ён прагаласуе за яго. Атрымаецца гісторыя, што мы засталіся дома, хто супраць яго, ён атрымае гэты умоўны 51% ці блізка гэтага падчас, ну, нібы выбараў. І ён нават маральна атрымае права не хлусіць нам і казаць, так мяне ж абралі. Тое, што он там добавіць сабе 10-10-10 і намалюе 88%, да, за больш, чым Пуцін, гэта ўжо іншае. Але маральна ён скажа, а галоўнае, сістэма ўнутры пабачыць,
што сапраўды, ну да, мы сфальсіфікавалі, але рэальна ён гэты 50+1 голас атрымаў. Таму мы кажам, ён павінен быць на другім месцы. Сістэма ўнутры палічыць галасы. Я ведаю гэта дакладна. Кожны куратар з КДБ, кіраўнік раённага аддзела КДБ павінен пакласці даведку, колькі рэальна прагаласавала. Гэта рэальная сацыялогію, якую захоча мець на стале Лукашенко. І ён яе атрымае каналамі закрытымі. І чыноўнікі на ўзроўні старшыняў аблвыканкамаў, тых, хто ва ўрадзе адказвае, у аператыўна-аналітычным цэнтры, яны атрымаюць рэальную карціну. І калі там будзе 50+ супраць усіх, ён зразумее, што грамадства не змянілася. Яно не паўплывае заўтра на змены сітуацыі ў краіне, але гэта інструмент ціску. Гэта інструмент ціску прымушаць яго змяняць палітыку. Як санкцыі, як ордэр на арэшт, так і гэта ўсё разам інструменты ціску. У дыктатурах байкот ніколі не дае выніку. Гэта тое, што любяць дыктатары. Цішыню. Тады яны робяць, што хочуць. А ў нашай гэтай гісторыі атрымаецца, што Лукашенко практычна можна сказаць, так а я ж і абраны. Ну, падумаеш, намаляваў сабе яшчэ там 40+%, а 50 атрымаў. Спадар Павел, атрымоўваецца, што для Лукашэнкі будзе прыемней ўсё ж такі даведацца, што большасць людзей прагаласавала супраць усіх у 25-м годзе, чымся у 20-м годзе прагаласавала большасць за Святлану Ціхановскую, як, ну, прынамсі, незалежныя назіральнікі цвердзяць. Не, яму прыемнасць стабілізаваць унутраны псіхалагічны стан, зразумець, што ён все ж таки мае гэтую большасць. І гэта для яго было б лепш, каб большасць ад усіх выбаршчыкаў, але ён гэтага ніколі не атрымае, ён не мае на гэтую падтрымку, але хаця ж бы ад тых, хто прыйшоў, што ён атрымае гэтую большасць. І можа скласціся сітуацыя пры байкоце, калі людзі не пойдуць галасаваць супраць усіх, ставіць знак, што так гэта і выйдзе. І ён маральна скажа, ну окей, гэта жа псеўдадэмакратыя. Хтосьці не прыйшоў, значыцца, ён не хоча выступаць супраць мяне. Ён заняў такую ціхую пазіцыю. Хтосьці прыйшоў супраць усіх, прагаласаваў, там будзе 10%, напрыклад, як яны малююць зараз, да? А у выніку 50+1 прагаласавалі за мяне з прышэдшых і тых, хто прыйшоў на выбары. Гэта стратэгічная памылка. Хто прапановвае сядзець дома. Заўсёды дзеянне толькі дае шанец на змены. Яно не дасць нам 27-га пераламіць сітуацыю, але гэта дзеянне дае імпульс унутр сістэмы. Уся сістэма, якая адказвае за фальсіфікацыю, за кантроль улады ў краіне, атрымае сігнал, што беларусы не змянілі пазіцыю, што сітуацыя 2020 года не была выпадковая, што яна не просто так здарылася, і ўсё, людзі зараз стаяць і кланяюцца свайму гаспадару Лукашэнку. Які ж ты добренькі, што ты застаўся і захаваў нас і нашу краіну. Не змянілася наша пазіцыя. І гэты месседж унутр трэба даць абавязкова. Калі мы не даем, ну ўсё. Тады што мы далей робім? Ну добра, галасаваць супраць усіх, а навошта вы таксама заклікалі беларусаў прагаласаваць за сябе ў гэтых выбарчых бюлетэнях? І за тых, хто знаў. За мяне паставце знак. Я меў на ўвазе, што 500 000, вось па праекту рэзалюцыі Еўрапейскага парламента, якая плануецца быць прынятая 23-го, яны ўзгадваюць, што 500 000 беларусаў выехала па-за межы Беларусі. Некаторыя эксперты кажуць да 1 мільёна. Вось мы пазбаўлены ўвогуле права. Ну, гэта пра пытанне непрызнання выбараў. Я спадзяюся, што заўтра у Сенаце Польшы адбудзецца галасаванне аб непрызнанні гэтага фарса выбарамі. Гэта дзейнасць Коордынацыйнай рады, гэта дзейнасць аб'яднанага пераходнага кабінета. Калі хтосьці кажа, што вы там робіце, вы без сэнсу. Мы дабіваемся таго, каб Лукашенко не атрымаў зноў суб'ектнасці, каб абнуліць гэтую суб'ектнасць. Але ад нас, грамадзян, таксама штосьці залежыць. І мы павінны зрабіць гэты крок. Значыцца, Сейм, Сенат Польшы заўтра, спадзяёмся, прагаласуе і не прызнае выбары. Еўрапейскі парламент 23-го звернецца з заклікам да ўсіх краін, членаў Еўрапейскага саюза, не прызнаваць Лукашэнкі ў якасці прэзідэнта. Гэта нашая праца, за гэта мы адказваем і гэтага мы будзем дабівацца. Спадар Павел, дзякуй вялікі за размову. Будзем сачыць за развіццём хаця б псеўдавыбараў, тым не менш, нейкая падзея ў жыцці беларусаў. Яшчэ раз вам дзякуй. Прарасійская актывістка Ольга Бондарова ініцыявала зварот з прапановаю перайменаваць сталічную вуліцу Кастуся Каліноўскага ў гонар трохразовага алімпійскага чэмпіёна Александра Мядзведзя. Аднак Менскі гарвыканкам афіцыйна адказаў. Паседжанне ўпраўлення культуры пастанавіла, што цяперашняя назва вуліцы застанецца
нязменнаю. Пра іншыя падзеі ў скароце. Летась ва ўкраіне толькі 7 беларусаў атрымалі абарону. 20 чалавек былі выправаджаныя з краіны. Паводле Дзяржаўнай міграцыйнай службы Украіны, аднаму з тых, хто атрымаў легалізацыю, надалі статус уцекача. Яшчэ 6 далі дадатковую абарону. У той жа час Украіна выправоджвае замежнікаў, якія заставаліся на тэрыторыі нелегальна. Увогуле былі прынятыя 400 пастановаў аб прымусовым выправаджанні. Моцны пажар у Турцыі. Як мінімум 60 чалавек загінулі, каля 50 асобаў атрымалі траўмы рознай ступені цяжкасці. Трагедыя здарылася на тэрыторыі гарналыжнага курорту Карталкая у турэцкай правінцыі Балу. Там у адным з гатэляў і адбылося ўзгаранне. Губернатар правінцыі Абдулаліс Айдын пацвердзіў, што ўсе загінулыя і пацярпелыя грамадзяне Турцыі. Паводле ратавальнікаў, полымя ўспыхнула ў рэстаране на 12-м паверсе. Праз драўлянае абліцоўвання будынку агонь хутка распаўсюдзіўся. Амерыканскі мільярдэр Ілон Маск пракаментаваў абвінавачванне ў сеціве, што ён зрабіў нацысцкае прывітанне, выступаючы на цырымоніі інаўгурацыі прэзідэнта ЗША Дональда Трампа. Маск у сацыяльнай сетцы X рэзка адказаў на напады. Маўляў, яму надакучылі выказванні кшталту, што кожны ёсць Гітлерам. Ён дадаў, цытата, «Ім патрэбныя лепшыя брудныя трукі». Інцыдэнт адбыўся, калі Маск, які ў адміністрацыі Трампа будзе адказваць за эфектыўнасць дзяржаўнага апарату, дзякаваў выбарнікам і прыклаў руку да сэрца, а затым падняў яе ўверх. Арына Сабаленка ў паўфінале першага сёлета турніру серыі «Вялікага шлема» адкрытага чэмпіянату Аўстраліі. Беларуская тэнісістка ў напружаным чвэрцьфінальным двубоі нанесла паразу з лікам 6-2, 2-6, 6-3 расіянцы Анастасіі Паўлючэнкавай. Усяго на корце спартоўкі правялі 1 гадзіну і 55 хвілінаў. У паўфінале Арына першая ракетка свету і дзейная пераможца гэтага турніру. У чацвер сустрэнецца са сваёй сяброўкай іспанкай Паулою Бадозай, якая ў сусветным рэйтынгу займае 12-й радок. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. Дональд Трамп афіцыйна заняў пасаду 47-га прэзідэнта ЗША. Цырымонія інаўгурацыі напярэдадні прайшла ў ратондзе Капітолію ў Вашынгтоне. Амаль адразу пасля прыняцця прысягі Трамп жорстка выказаўся пра дзейнасць Владзіміра Пуціна, заявіўшы, што той разбурае Расію, не заключаючы пагаднення для завяршэння вайны з Украінай. Зеленскі хоча дамовіцца. Я не ведаю, ці хоча Пуцін. Магчыма, не хоча. Я не ведаю. Ён павінен дамовіцца. Думаю, ён знішчыць Расію, калі не зробіць гэтага. Думаю, Расію чакаюць вялікія праблемы. Паглядзіце на іхную эканоміку. Паглядзіце на інфляцыю Расіі. У нас былі добрыя стасункі. І ведаеце, я б спадзяваўся, што ён хоча дамовіцца. У размове з журналістамі ў авальным кабінеце Трамп адзначыў, што Пуцін зрабіў бы сабе лепш, калі б спыніў канфлікт, які трывае ўжо амаль 3 гады. Прэзідэнт ЗША звярнуў увагу, што наўрад ці ёсць іншая краіна, якая гэтак марнуе свае рэсурсы ў вайне. Ён падкрэсліў, незважаючы на памер Расіі, у ёй адбываюцца катастрафічныя страты. Раней Пуцін павіншаваў Трампа з пераабраннем на другі тэрмін і выказаў гатовасць абмеркаваць важныя глобальныя пытанні. З намі на сувязі Рыгор Ніжнікаў, Фінскі інстытут міжнародных спраў. Спадар Рыгор, вітаю вас. Вітаю. Трамп прыгразіў Пуціну сур'ёзнымі праблемамі. Ці ў ЗША сапраўды ёсць механізмы, інструменты, каб такія праблемы стварыць для Владзіміра Пуціна? Як лічыце? Я думаю, што інструменты ёсць, і санкцыі, якія, в прынцыпе, працуюць, гэта паказваюць. То бок, калі Трамп значна павысіць масштаб санкцый і глыбіню на Расію, гэта, канешне, будзе сур'ёзным ударам па Расіі. Разам з тым, Дональд Трамп кажа, што аддае перавагу мытам замест санкцыяў. Ці гэта можа быць больш эфектыўным метадам, чымся санкцыі супраць Крамля, на ваш погляд? Бо пра мыты ён кажа і ў адносінах да самых розных краінаў. Здесь мы павінны ведаць, як будзе строіцца гэта палітыка, таму што пакуль гэта ў Трампа толькі прамовы,
Па-першае, калі мы кажам пра мыты, у Амерыкі і Захада няма шмат гандлю з Масквой, таму прамыя мыты на расійскі гандаль нічога не зменяць, і гэта будзе, як кажуць, курам насмех. Але, канешне, калі Трамп, напрыклад, зробіць сваю палітыку адносна Расіі мыт, павязаную з Кітаем, і скажа, што то бок Кітай, ён галоўны хаўруснік Масквы, які падтрымлівае ваенныя дзеі ў Украіне. Таму Кітай павінен за гэта плаціць, і будуць на яго накладвацца такія, то бок, косвенныя санкцыі праз мыты за падтрымку Расіі і вайны. Гэта будзе іншае пытанне і іншая справа, але ці пойдзе на гэта Трамп? Гэта ўжо вельмі цяжка сказаць. Я думаю, гэта будзе вельмі, скажем так, можа быць вельмі непрадказальны вынік гэтых дзеяў. Ну, нездарма, акурат вось сёння Владимир Путин звязаўся з Сі Цзіньпінам, перамовіцца. Магчыма, гэта таксама у нейкай ступені звязана з выказваннямі Дональда Трампа на адрес Владимира Путина? Я не думаю. Я думаю, что все ж таки для Трампа адносіны з Кітаем і Сі, і, як можна сказаць, перазавантажванне гэтых адносін больш важна, чым спыненне вайсковых дзеяў Расіі в Украіне. Я думаю, гэта так у свеце Дональда Трампа гэта выглядае так. Таму Кітай будзе разглядацца аддзельна, а вось тое, што будзе разбіцца ў дачыне да Расіі і Украіны, я думаю, што гэта асобнае пытанне, оно будзе абмяркоўвацца і Сі, але я не думаю, што Трамп будзе павязваць, таму што ўсё ж такі тая нестабільнасць, якая можа быць вынікам санкцый на Кітай за падтрымку Расіі, яна перш за ўсё ударыць па Дональду Трампу. Владимир Путин, тым не менш, павіншаваў Дональда Трампа з вяртаннем у Белы дом. Якія мэты ў гаспадара Крамля, спадар Рыгор? Сапраўды Путин мяркуе, што ЗША дасць яму Украіну ў нейкай ступені? Ну, я думаю, яны на гэта спадзяюцца. Я думаю, што яны на гэта, скажем так, яны, я не думаю, што вераць у то, што так атрымаецца. Але чаму не паспрабаваць? То бок, калі можна палітычна перамагчы, а не ваенна, калі такой шанец есть, хоць гэта будзе і 5%, то Москва, я думаю, паспрабуе. Але яны не ведаюць, як і ўсе мы не ведаем, чаго дакладна чакаць ад Трампа, які ў яго дакладна план адносна Украіны, ці ён будзе проста прытрымлівацца лініі Байдена, ці ён пойдзе на паступовыя саступкі Маскве. Я думаю, што перш за ўсё, Пуціну сёння вельмі важны той факт, што тая ізаляцыя, якая існавала на Захадзе пры адміністрацыі Байдена, сёння ўжо пахіснута. То бок, амерыканскі прэзідэнт гатовы сустракацца. Гэта вялікая для Пуціна дыпламатычная перамога. І што з гэтага выйдзе, калі нават нічога не выйдзе, гэта ўжо, скажем так, удар по еднасці Захада. Якія аргументы Владимир Путин можа выкарыстоўваць у гэтых перамовах з Дональдом Трампам? Я думаю, што, як скажем так, першым мы памятаем усе заявы Владимира Путина і тое, як ён размаўляў з Такером Карлсоном. Вось гэта для мяне вельмі такі істотны паказчык, таму што Такер Карлсон, ён асабліва працуе з аўдыторыяй і сегментамі грамадства, якія блізкі да, і аргументамі, якія блізкі да Дональда Трампа. І як ён з ім размаўляў, гэта ж мы памятаем, гэта было даволі пацешна, таму што ён вельмі шмат часу удзяляў гістарычным недакладным нават падзеям і інтэрпрэтацыям. Таму я думаю, што для яго вельмі важна будзе, ён будзе прытрымлівацца сваіх аргументаў, і тое, што ён можа дакладна запрапанаваць, гэта будзе непрымальна для Трампа. То бок, і Украіны, канешне, гэта прыманне сённяшніх рэалій, то бок ён скажа, што нават Украіна павінна памяняць канстытуцыю, ЗША і Захад павінны не проста даць, закрыць шлях да НАТО, а нават вывесці свае войскі з Еўропы. І для Трампа гэта будзе занадта адчувальная параза, каб на гэта адразу пагадзіцца. Але тым не менш, ён можа ў выніку пагадзіцца з такімі аргументамі Владимира Путина?
Я думаю, что нет, потому что все ж таки інтарэсы ЗША будуць занадта адчувальна паслаблены, і гэта будзе выглядаць як сапраўдная геапалітычная паразка на кшталт Афганістана. Таму хутчэй за ўсё мы прыйдзем у глухі кут, што ні адзін з бакоў просто не будзе слухаць адзін аднаго і застануцца пры сваім. А вось што далей будзе? Вось гэта галоўнае пытанне, таму што сустрэцца яны сустрэнуцца, а вось як будзе, напрыклад, далей выглядаць амерыканская палітыка, ці Трамп, напрыклад, як некаторыя з яго дарадцаў абяцаюць павялічыць падтрымку Украіны, ці яны просто скажуць, што у нас ёсць больш істотныя справы, мы пакрыху будзем выходзіць з гэтага канфлікту не адразу, а крок за крокам. Вось гэта галоўнае пытанне. І гэта галоўнае пытанне і для будучыні Украіны, і для вынікаў гэтай вайны. А ці для Трампа вось гэтае сканчэнне вайны не з'яўляецца пытаннем іміджу, бо ён ужо абяцаў, што ў першыя сотні свайго прэзідэнцтва можа скончыць гэтую вайну, неаднаразова паўтараў, у тым ліку, што калі б ён знаходзіўся пры ўладзе, то гэтая б вайна б увогуле не пачалася. Я думаю, што мы бачым з трампаўскай рыторыкі, як ён, як кажуць, мяняе свае пазіцыі, што калі ён палічыць, што гэта для яго больш не істотна, ён вельмі хутка мяняе свой дыскурс, наратыў і мяняе сваю пазіцыю і кажа, што гэта не мая віна, а гэта будзе віна адміністрацыі Байдена. Я зрабіў все, што мог, а вось Байден мяне ці віна Украіны, ці віна Еўропы, ці шмат, неважна каго, але не яго. Але тое, што ён ужо зараз пачаў, як мы бачым, рабіць крокі ў бок зусім іншых пытанняў, яго цікавяць зусім іншыя рэчы, перш за ўсё унутраная палітыка ЗША і, канешне, адносіны з Кітаем і гандаль з Еўропай і Мексікай, тым же Кітаем, то бок яго цікавяць больш іншыя рэчы, і я думаю, што калі ён пабачыць, што дакладна ён не зможа нічога зрабіць, каб гэты канфлікт зупыніць, то ён проста пакрыху будзе ад яго адмежоўвацца і, як кажуць, менш увагі яму надаваць, кажучы, што гэта не мае справы больш. Калі Путін заявіць, што так, ну давайте завершым вайну, толькі Беларусь не чапайце, гэта наша сфера ўплыву, усіх задаволіць такі варыянт, і ў першую чаргу адміністрацыю Дональда Трампа, як лічыце? Да, калі Путін сёння скажа, што добра, той план, які у якіх даволі шырокіх мазках абрысоўваў той же Джей Ді Вэнс, аб тым, што вось ёсць межа сутыкнення, і там Крым, і тэрыторыі, якія ўжо Расія акупавала, і гэтак далей. На гэта пагодзіцца ўсё, гэта будзе, як кажуць, найлепшы вынік на сённяшні дзень. Але ж Масква ніколі на гэта не пойдзе. То бок мы кажам пра тое, што ні адзін з бакоў сёння не гатовы ісці на кампрамісы і саступкі. Кожны з бакоў, нават не кожны з бакоў, а менавіта Масква сёння чакае капітуляцыі Кіева і, ў прынцыпе, капітуляцыі Захада. І ні Захад, ні Украіна на гэта не гатовы пайсці. Калі казаць беспасярэдня вось такога не самага лепшага варыянту развіцця для Беларусі, Святлана Ціхановская нагадала, што менавіта пры Трампе ЗША ўвялі санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі, таксама прызначылі пасла, амбасадарку Джулі Фішер. Ці гэта значыць, што Трамп зверне ўвагу на дэмакратычныя сілы Беларусі, вось гэты стратэгічны дыялог ЗША будзе працягнуты, ці наадварот можа ўсё звярнуцца і быць на ўсё нашмат у меншай ступені, чымся пры адміністрацыі Джо Байдена? Я думаю, што першая адміністрацыя і другая адміністрацыя Трампа будуць вельмі рознымі. То бок мы ўжо не можам казаць, што будзе нейкі, як кажуць, continuity паміж першай і другой адміністрацыямі. Гэта іншы Трамп, гэта іншы кантроль над амерыканскай дзяржавай і эстэблішментам. Ён шмат у чым не будзе зараз слухаць сваіх дарадцаў, як гэта было раней. І тут мы кажам пра даволі цяжкую тэндэнцыю аб тым, што ў усім гэтым кантэксце вайны, перамоваў і рэгіянальнай бяспекі Беларусь ужо, ў прынцыпе, забыта. І для Захада сёння статус-кво, гэта проста, я налічу, што падтрымка статус-кво ў Беларусі, адносінах Беларусі з тым же расійскім рэжымам, гэта, скажем так, на сённяшні дзень найлепшы для іх вынік. Таму я не думаю, што будзе нейкая змена палітыкі ў дачыненні да Беларусі. Всё будзе толькі нашмат
больш балючую для беларускага суверэнітэта, таму што калі будзе пакінута ўсё як ёсць, гэта толькі дапамагае Маскве нарошчваць свой уплыў. І в прынцыпе, я думаю, мы кажам про тую сітуацыю, про якую все забываюць, што нават калі будуць нейкія еўрапейскія салдаты на украінскай тэрыторыі пасля гіпатэтычнага перамір'я, то пра Беларусь усе забываюць, што яна толькі больш сильна будзе замацована за Масквой, таму што Маскве будзе цікава зрабіць яшчэ іншы плацдарм ці кропку даўлення на Украіну, акрамя сённяшняй лініі зіткнення. Таму, на жаль, Беларусь сёння ўжо за межамі нейкіх інтарэсаў Захада. Рыгор, такі вельмі песімістычны ваш прагноз, тым не менш, дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Прэзідэнт США Дональд Трамп паказаў свае апазнавальныя рухі на інаўгурацыйным бале. Галоўнакамандуючага падчас інаўгурацыі 47-й прэзідэнт США не ўтрымаўся і прадэманстраваў добрую фізічную форму пад запальную песню YMCA, што даўно зрабілася неад'емным саундтрэкам на перадвыбарчых мітынгах ягонай кампаніі. Далей без каментара. Гаспадарства, наперадзе вас яшчэ чакае наша рубрика онлайн, у якой разам прыгледзімся да самых цікавых публікацый у нашых сацыяльных сетках. Запрашаю. Сёння пачалося датэрміновае галасаванне на так званых выбарах прэзідэнта краіны. З гэтай нагоды YouTube-канал Белсат Шортс апытвае гледачоў, ці сочаць яны за псеўдавыбарамі Лукашэнкі. На момант стварэння гэтага матэрыялу пераважная бальшыня гледачоў YouTube-каналу Белсат Шортс адказала не сочым за псеўдавыбарамі Лукашэнкі, і толькі 1/5 удзельнікаў адказала так. На вуліцы Сурганова ў Менску адбыўся пажар на гаўбцы шматпавярховага дому. Жыхарка кватэры чакала дапамогі ратаўнікоў на гаўбцы, а 2 каты ў кватэры. Пажар пагасілі, пацярпелых сярод людзей і жывёлінаў няма. Відэа здарэння можна пабачыць на YouTube-канале Белсат Нау. Рэдкі метэарыт упаў у Беларусі, а скепкі шукаюць у ваколіцы смалявічаў. Відэа здарэння публікуе YouTube-канал Белсат Нау у раздзеле «Шортсы». Французская балерына Виктория Дабервиль станцавала на носе ледакола і атрымала за гэта 1 мільён падабаек. Пабачыць ейны танец можна ў інстаграм-канале Белсату. І яшчэ адно цікавае відэа з інстаграм-аккаунту нашага тэлеканалу. На ім строгі кот пакараў хітрага сабаку. На чым палягала сітуацыя, паглядзім разам.
На гэтым ставім кропку ў нашым выданні. Дзякую за ўвагу, вашыя лайкі і каментары. З вами быў Віталь Бабін. Пабачымся неўзабаве.